Вынікі рэалізацыі першага этапа кітайска-беларускага сацыяльнага праекта ўжо абжываюць навасёлы. У 2017-м з выкарыстаннем тэхніка-эканамічнай дапамогі Кітая ў вобласці пабудавана 4 80-кватэрных дома, па 2 ў Брэсце і ў Пінску. Дарэчы, горад над Пінай трапіў і ў другі этап праекта. На вуліцы Гуранковай ўжо прыступілі да будаўніцтва яшчэ аднаго сацыяльнага дома. На 7 паверхах 63 кватэры. Пашанцавала сёлета Баранавічам і Жабінцы. У гэтых гарадах з кітайскай дапамогай таксама вырастуць шматпавярхоўкі сацыяльнага карыстання. Будаўнічыя пляцоўкі размешчаны там, дзе найбольшая патрэба ў такім жыллі. Я думаю, одним из толчков попадания в этот проект было то, что в 2014 году Жабинка была указом президента определена городом-спутником города Бреста. Мы планируем, что строительство 40-квартирного дома позволит обеспечить практически всех детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей, жильем. Агульны кошт будаўніцтва 3 домоў без малога 10 мільёнаў рублёў. На пачатку ліпеня аб'екты плануецца здаць. Генеральны падрадчык – кітайская чыгуначная будаўнічая кампанія нумар 9. Субпадрадчык – унітарнае прадпрыемства «Брэст-Жылбуд». Знешнім наглядам і кіраваннем фінансавання па праекце займаецца кампанія з Кітая. У брэсцкім аблвыканкаме адзначаюць, з кітайскай дапамогай і без таго вялікія аб'ёмы сацыяльнага будаўніцтва ў рэгіёне павялічваюцца яшчэ больш. Даже в самые худшие времена в области строили порядка 50-80 жилых помещений. В прошлом году за счет бюджета, чисто за счет бюджета построено более 120. А вклад, технико-экономической помощи позволил нам прирастить к нашей цифре 120 еще 320 жилых помещений. Поэтому я думаю, это весомый вклад. Усяго ў Беларусі з дапамогай Кітая сёлета пабудуюць 22 шматпавярхоўкі ці каля 2000 кватэр. Але сацыяльны праект на гэтым не скончыцца, завярае прадстаўнік канцылярыі па гандлёва-эканамічных пытаннях пасольства КНР у Беларусі Чэнь Юцзинь. Гэта бескарысная дапамога гаворыць аб пачуцці глыбокай павагі да беларускага народа. Сёння можна адзначна гаварыць аб тым, што будзе і трэці этап будаўніцтва сацыяльнага жылля ў Беларусі з дапамогай Кітая. Ужо завершана распрацоўка яго тэхнічнага абгрунтавання. Брэсцкая вобласць працягвае будаўніцтва сацыяльнага жылля і за ўласны кошт. Усяго ў 2018 годзе ў рэгіёне плануецца пабудаваць 300 такіх кватэр. Аліса Грыгарчук, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».